Без традыцыйнага размаху не так шматлюдна, як заўсёды, але па-ранейшаму святочна і урачыста адбылося адкрыццё пінскай ёлкі на галоўнай плошчы горада. Сёлетняя эпідсітуацыя паўплывала на ўсе культурныя падзеі ў свеце. Не стаў выключэннем і Пінск. Нават нягледзячы на афіцыйны статус гэтага года маладзёжнай сталіцы Беларусі, запланаваныя буйныя мерапрыемствы і фестывалі вырашана было адмяніць альбо змяніць фармат правядзення на онлайн. Тым не менш, традыцыю урачыстага запальвання галоўнай навагодняй прыгажуні вырашылі не адмяняць ні ў якім разе. Праздник должен оставаться праздником. Новый год – это, будь ты малый или взрослый человек, ты всегда смотришь на елку, на подарки с наивным детским взглядом, с такой душевной радостью, теплом семейным. Я думаю, что эти традиции надо сохранять, надо стремиться к лучшему и всем быть здоровым, конечно. Эфектнае запальванне святочных агнёў ажыццявіў па традыцыі сам Дзед Мароз, з'яўленне якога перад публікай было не менш эфектным і запамінальным. З'яўленне Мароза Снягуркі чакалі не толькі гледачы на плошчы, але і шматлікія ўдзельнікі мерапрыемства, пінскай пераможцы сёлетніх прадметных алімпіяд, спартыўных спаборніцтваў, мастацкіх конкурсаў і фестываляў, у тым ліку міжнародных. Словы падзякі гучалі ў адрас дзяцей і іх педагогаў, трэнераў. Такім чынам, Пінск падвёў вынікі года, які для горада прайшоў у новым статусе. Апафеозам свята стала падзея, якую чакалі ўсе прысутныя без выключэння. Доўгачаканае ўключэнне ілюмінацый. Разом дружно! 3, 4! Очень прекрасная, очень нравится. Я очень рада, что я пришла сегодня. И мне очень нравится елка. Тут очень классно. А вось для ўсіх тых, хто не змог на свае вочы ўбачыць герояў пінскага свята, дзядуля Мароз і Снягурка пакінулі з нашай дапамогай асаблівыя словы прывітання і віншавання. От всей души искренне поздравляем вас с наступающим 2021 годом. Желаем вам крепчайшего здоровья, бодрости духа, успехов. Пусть в ваших семьях всегда царит хорошее настроение, детский смех. И пускай в этот предновогодний волшебный час исполняются все ваши заветные желания. С наступающим новым 2021 годом, друзья! Татьяна Будоусаим, Юрий Печур, Александр Дзяшенко, телерадиокомпания «Брест».